Паглядзіце ў акно, мае маленькія. Бачыце? Светіць сонейка. Па небе плывуць кучаравыя воблакі. Але хутка дзень скончыцца і настане вечар. Тады горад апусцее, запануе ў ім цішыня, ў вас, дзеткі, вочы самі па сабе пачнуць заплюшчвацца, захочацца спаць. Вас пакладуць у пасцельку, накрыюць цёплай коўдрай, выключаць святло, і ў гэты час прыйдзе да вас Оле Лукое. Як? Вы не ведаеце яго? Тады слухайце уважліва. Дык вось Оля Лукое – гэта добры дзядок, які ведае шмат казак. Ён асцярожна адчыняе дзверы, садзіцца каля вашага ложка і пачынае расказваць. Но каб вы яго адразу пазналі, я раскажу, як ён апрануты. На ім прыгожы шаўковы кафтан. Толькі нельга сказаць, якога ён колеру, бо адлівае ён то блакітным, то зялёным, то чырвоным, у залежнасці ад таго, у які бок павернецца Оле Лукое. Ходзіць заўсёды Оля Лукое ў тоўстых, мяккіх, шарсцяных шкарпэтках. Пад пахамі ў яго парасонікі. Адзін з карцінкамі, яго ён раскрывае над паслухмянымі руплівымі дзеткамі, і тады ім усю ноч сняцца чароўныя казкі. Другі зусім просты, гладкі. Яго ён раскрывае на дне слухамі. Але і яны моцна спяць усю ноч. Толькі раніцой аказваецца, што яны нічога не бачылі ў сне. А зараз я хачу расказаць вам пра тое, як Оля Лукое наведваў аднаго хлопчыка, Яльмара, і расказваў яму розныя чароўныя гісторыі. Гэта будзе цэлых 7 гісторый. Тыдзень жа складаецца з 7 дзён. Ну, а пачнём мы з панядзелка. Яльмар. Яльмар. Заснуў. Стаміўся, пэўна, пасля уроку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Таму, відаць, і цацкі не прыбраў, а іх вунь колькі не пералічыць. Ой, як мне шкада цяперашніх малых. От ім так шмат трэба ведаць і памятаць. Ось раней зусім іншыя былі часы. Навучыўся чытаць па складах, лічыць да 10. І хопіць. Бедненькі, маленькі Яльмар. Яму ўсяго толькі 8 гадкоў, так шмат прыходзіцца вучыцца. Няхай адпачне, набярэцца сіл.
а я спяю яму калыханку. А дзе гэта моя чароўная музычная шкатулка? Спі, мой цудоўны Яльмар, адпачывай. А вы, цацкі, уставайте, уставайте и танцуйте. Только ж не разбудите. Кавалеры, запрашайте дам. Маршируйте, оловянные солдатики. Скачи, заяц, не соромся. Медведь, не лянуйся. Ось так. Ось так. Молодцы, яшчэ весялей, яшчэ весялей. Ой, ты, портфель, чаго вылежваешся? Чаму не скачаш? Ну, я чакаю. Что с тобой? Портфель, ты чаму не скачаш? Ты захварэў? Ой, а можа цябе хто-небудзь пакрыўдзіў? Ну, хадзі да мяне на рукі. Я цябе пашкадую. Зараз убачым, што здарылася з табой. Постараемся открыть тебе. Ой, что это? Сшиток. Ай-яй-яй, який пошматаний увесь, покамечений. Слухай, портфель, а книгу хто подрав? Мовчиш. Не хочеш видавати гаспадара? Ну, нічого, нічого, я сам з ім погутару. Что это я? Ой. Тихо это я. Что со мной? Ты? Кто ты? Ты спишь? Спишь, Яльмар? А я твой солодкий сон. Меня зовут Олли Лукоє. Ой. Як гэта здорово. Цудоўна просто. Не ведаю, не ўпэўнены. Здорова не для ўсіх. Вось, напрыклад, я прыйшоў да цябе вясёлы, радасны, але зазірнуў твой портфель і раззлаваўся, зажурыўся. Яльмар, твае сшыткі проста жах. Ты толькі паглядзі на гэтыя літары. Чаго гэта яны скачуць ва ўсе бакі? Іх што, ваўкі напалохалі, а? Не, я просто спяшаўся. Куды? Я хацеў, каб хутчэй скончыўся урок. Так, зразумела. О, а тут, ну ўсе літары спатыкаюцца. О, а гэтая зусім выскачыла з радка. Чаму, цікава? Ой, не ведаю. Тады і я скажу табе, у чым справа. Ты іх не любіш.
Вот что, на уроках сваволіш, не старайся. Чакаеш, калі пачнецца перапынак, і літары пішаш абы як, спяшаешся, злуешся. А яны баяцца цябе, разбягаюцца і хаваюцца, туляцца адна да адной, топчуцца на месцы. Ось каб ты любіў вучыцца, літары падразу гэта адчулі. І тады б яны весела і радасна крочылі па лінейцы, былі праўдныя, прыгожыя і з аднолькавым нахілам управа. Вось паглядзі. Эй, літары, прывітанне. Гэта я, Олля Лукоя, добры казачнік. Не бойцеся, сябры, я вас не пакрыўджу. Ну, вось вам моя рука, уставайце, хто паваліўся. Ну, давайте, не саромейцеся, смялей, смялей, смялей. О, бачыш, так, малайцы, малайцы. Эй, эй, ты куды ускочыла, злазь? Злазь, табе кажу, становіся на сваю лінейку. Не забягайце на палі, не штурхайцеся, не хавайцеся. Так, зараз мацней узяліся адна за адну, падраўняйцеся. І я павяду вас па радках ад старонкі да старонкі. Яльмар мне абяцае, што больш не будзе вас крыўдзіць. Абяцаеш? Так, вядома, абяцаю. Эй, дзе музыка? Играй, моя чароўная шкатулка. Літары, увага! За мной! Левой, левой! Раз, два, три! Левой, левой! Раўней, раўней трымай! Здорово! Ну, просто цудоўна. Цяпер мой шытак будзе самы лепшы ў класе. Усе будуць мне зайздросціць і здзіўляцца. Як гэта я так хутка навучуся пісаць прыгажэй за ўсіх? Але раніцай у аўторак, калі Оля Лукоя з нейка Яльмар прачнуўся, літары ў сшытку былі такія ж непрыгожыя і бездапаможныя, як і раней. Яльмар ледзь не заплакаў, але пасля падумаў, супакоіўся і пабег у школу. Там ён стараўся менш круціцца, слухаў настаўніцу, і літары неяк самі па сабе вылюднілі, падраўнаваліся, папрыгажэлі. Увечары Яльмар так стаміўся, што толькі лёг у ложак, дык адразу ж заснуў. І зноў да яго прыйшоў Оля Лукоя. Ну вось, мой хлопчык моцна спіць. Сёння ён натаміўся. Ага. Праўда, літары ў ягоным сшытку яшчэ не такія роўныя, як у пропісах, але яны ўжо не хаваюцца ад яго. А гэта значыць, што неўзабаве яны абавязкова пасябруюць з Яльмарам. Бедны хлопчык. Ён увесь дзень працаваў, трэба яму хоць ноччу адпачыць. Праверым, ці моцна ён спіць.
Это ты? Ты адгадаў. Гэта я. А я сплю? Вядома. І пакуль ты спіш, я зноў перанясу цябе у чароўную краіну. Ты любіш салодкае? Конечно. Тады ўставай, уставай. І паплывём хутчэй. На гэтай вось лодцы, а? Якая прыгожая лодка. А где ты ее взял? У мяне ёсць усё, што захачу. Ты што, забыўся, што я чараўнік? Трымайся. Я поднимаю ветраги. Як здорово! Як хутка мы плывем! А что это за речка? Яймар, гэта яшчэ не рэчка, а вялікі ліманадны ручай. Ого! Вось табе кубачак, пакаштуй. Вот смачно! А можно яшчэ? Пі, калі ласка, колькі хоча. А что это там? Плыве нам насустрач. Где? Ну, Фунь, бачишь? Ну, там, напереди. А, гэта ледянцы. Что? Ледянцы. Да ты герой, аккурат до их. Можно взять, а? Испытать. Вядома, ешь на здоровье. А кто это стоит на берегу? Ну, бачишь, ну вон там. Слева. Яйбер, гэта перниковая поросята. О, какое великое. Достань его верхом. О, калі ласка. Вот на тебе кавалочек, покаштуй. Ой, это просто объедение. Не скнарничай, мы хутка проплывем на шоколадный остров. А это что? Хіба бывают такие великие кветки? Так это зусім не кветки, а торт. Ой, Так, Яймар, это торт упрыгожаны кветками з крэму. а вон яшчэ, бачиш? І яшчэ один. Давай возьмем их у лодки. Усе 4, а? Яймар, ты столько не съеси. Ну так что? Я почувствую своих сябров. И перников возьмем, и печенье, и пирожных. Пони, кольки, целый лук. Яймар, осторожней. У нас такая маленькая лодка. Мы можем перевернуться. Ручай глубокий, Яймар. Ничего, не бойся. Ой, який жарок. І чомусь ти жовтий. Это зусім не чарот, а медовые ледянцы. Мядові ледянці. Давай наловим их, а? Я таких ще ніде не бачив. Ой, ну прошу тебя, Оля. Ну, хрена. Яймар, не проси. Нельга тут быстро. Яймар, тут быстрее. Мы можем Ой, плыть. миленький, ну кучи, да поможи. Я не могу достать. Яймар, Вот плывем ближе до этих медовых леденцов. Ну да поможи мне. Яймар, осторожней. Яймар, тонет. Калі Яльмар прачнуўся, яму было вельмі сорамна за сваю сквапнасць. Ранкам за снеданнем ён нават адмовіўся ад цукеркі, а вечарам, калі гуляў на вуліцы, падарыў суседскаму хлопчыку сваю любімую карцінку, на якой быў намаляваны казачны прынц, што ляцеў верхам на вогненным драконе.
Канчалася серада. Калі сцямнела, Яльмар паслухмяна лёг спаць, заплюшчыў вочы. І да яго прыйшоў так, Оле Лукое. Я думаю, хлопчык зразумеў, чым ён вінаваты. Не буду яго ўшчуваць, няхай спіць, і няхай яму прысніцца, нібыта ён ляціць. Где это я? Ой, что за туман наоколо? Ты гэта ж в облаке. А вунь, унізе земля. Лес, поле, озеро, вёска. О, ведаю! Я лечу высоко над землей. И мне ніколечки не страшно. У мяне вялікія беласнежныя крылы. Я вяртаюся з далёкай Афрыкі. Шлях быў няблізкі. Я стаміўся, але лячу. Ветер б'е мне ў твар. Ой, і крылы быццам наливаюцца свінцом, але лячу. Ой, што гэта? Я падаю? Эй, птушкі, дапамажыце мне. Эй, птушкі! Довгоногі! Ти чого розлягся? Вставай! Где я? Что со мной? Ти на птушиному дворі, а я тут самий головний. А ти вмієш так кричати? Не. І ніхто не вміє. Ось так. Вставай! І давай отсюль! Посадив бог! Я вельмі стаміўся. Дазвольте мне хоть крыху поляжаць. Я адпачну і адразу ж полечу адсюль. Ён полетит. Так я и поверю. Ты умеешь только падать. Я бачу, ты звалился з облака. Ты там, певно, и живешь на облаку. Не, я прилетел з Африки. Я бусил. Бусил. Так. Квак. Бусли з неба не падають, бусли літають. Але я на самой справе бусил. Я 20 дзён ляцеў по небе з Африки. 20 дён, ты что? Ты что, хочешь сказать, что свет таки великий? Вядома, я летел над морем, над лясами, над пустыней. Кукареку! Хочешь меня шукать? И не старайся. Я сам не разглядел про загорожу и ведаю, что земля кончается вон там, за лесом. Вы просто не могли подняться выше. Вось, калі б вы умели летать, тады б... А навошта мне летать? Мне и тут
на земле цудовно. Я живу в просторном тушнику под самым дахом. И кормить меня сытно, и поить ку-ку-ку, вот так. А завтра за вас готовят смачный суп. Вот так. Что ты сказал? Полторы? Суп? Не, пробачьте, куриный бульон. Негодник! Ты як тебя смеешься называть меня курятиной? Тревайся, я задеру тебя, я раздеру тебя на шматки! Стой! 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 Ты куда? Як ты смеешь отлетать? Стой! Долгоногая будила! Кукареку! Кукареку! Усё. Сон скончыўся. Раніца прыйшла, і хлопчык прачнуўся. Ён доўга ляжаў, не расплюшчваючы вачэй, і думаў пра тое, што здарылася. Тады ў сне ён вельмі спалохаўся пеўня. Затое цяпер яму стала шкада гэтую фанабэрыстую птушку. А што, калі певень сапраўды сёння трапіць у суп? Не, лепш пра гэта не думаць. Наогул ён дрэнна зрабіў, што пакрыўдзіў гэтага пеўня. Ніколі нікога нельга крыўдзіць. Нават словамі. І Яльмар цэлы дзень, увесь чацвер, паводзіў сябе так добра, што мама нават спалохалася, ці не захварэў ён. Але Яльмар быў здаровы. Ён пагуляў, зрабіў урокі, хуценька павячэраў, лёг спаць. Заплюшчыў вочы і чакаў, калі прыйдзе да яго добры чараўнік Оле Лукое. Яльмар, ты спишь? Сплю я дома. Але дзе гэта мы? Чаму так цёмна? Мы у подземелье. У подземелье? Так навошта? Яльмар, мы идем на славный подвиг. Тишей, тишей, молчи. Яльмар, идем. Я ничего не бачу. Тишей, тишей. За мной, за мной. Яльмар, вот так. Так, Яльмар, осторожней. Давай руку. Капелюха еще. Чекай, фу. Не, Яльмар уже близко. Зберу всю свою мужность. Ой. Кто это? Ага. Это принцесса. Мы повинны ее вызволить. Яльмар, бачишь светло? Нет. Ну, вон там. Там наперадзе гэта з'явіць каштоўныя каменні на яе кароне. Ну яшчэ трое. Ну, Яльмар, апошні поворот. Ну, хутчэй. Ой, ой, ой. Так.
А где принцесса? Ну, хіба ти не бачиш? Я бачу тільки миш. Я натрапила в пастку. Але яка яна вялізная. Не, это просто мы поменшали. Будь ветливый, Яльмар. Ты ж бачишь, что на ёй коронах. Это и ёсть принцесса, дочка мышиного цара. Мои избавители, я вас так чекала. Я так покутую. Ваша светлость, прошу вас, не плачьте. Мы зараз вас вызволим. Яльмар, да поможи мне. Худшее. Ого! Якая тугая пружина. Навалися разом дружно. Раз, два. Я на свободе. Ура! Вы не поранены? Вам не болит? Глупство. Я счастливая. Вы выратовали меня от лютой смерти. И за это мой батька, царь мышей, выконает 3 любые ваши жадания. Пойдем, я прошу вас, пойдем до его. Что это? Мне страшно, мне страшно. Это кот! Это кот, ратуйтесь! Мягче, я просто помираю. Я помираю от страха. Яльмар, бежи! Бежи, Яльмар, ратуйся! Не, я с вами. Мы разом? Ратуйся, Яльмар! Ратуйся! Мой хлопчик! Нет, мы повинны выратовать принцессу. Дай мне меч. Худшей. Вось тебе меч! Бери! Держись теперь, кот. Раз. Два. Закрывай. Ось тобі. І я ж... Перемога! Яльмар быў сціплы хлопчык і нікому, нават маме пра свой подзвіг, не расказаў. Ён разумеў, што гэта было толькі ў сне. Аднак прыгоды Золі Лукоя яму так спадабаліся, што ў пятніцу, адразу пасля вячэры, ён сам, без напамінку, хуценька лёг у пасцель. Заплюшчыў вочы, і вось гадзіннік прабіў 5 разоў. Пачуўся умоўны свіст. Яльмар, а ты ведаеш, што сёння свята? Якое? Хіба ты не памятаеш? Дык вось сёння вялікая лялька тваёй сястры адзначае дзень нараджэння. Ведаю. Як толькі лялькам спатрэбіцца новае адзенне, сястра адразу ж святкуе іх нараджэнне або вяселле. Сапраўды гэта так. Ну, але ж не адмаўляцца нам ад запрашэння, гэта ж няветліва, ды і стол ужо накрыты, і... Музыка, чуеш, іграе. Так. Хадзем хутчэй, нас чакаюць.
рада, дорогие гости. Коли ласка до стола. Частуйтесь на здоровье. Вось салата з пялёсткаў рамонка, кісель з адуванчыкам, а гэта вэнджаны шмель. Стол, выбачайце, небагаты, Што вы, вельмі ўсё смачнае. Правда, Яльмар? О, правда? Я такога ніколі не ел. Вельмі смачна. Ах, перастаньте. Хіба гэта пачастунак. На мінулым тыдні до нас залятала ластаўка. Яна толькі вярнулася з цёплых краін. Якія цуды расказвала. Там круглый год тёпла. Усюды растуць дзёсныя фрукты, а на лужках расцвітаюць такія прыгожыя кветкі, пра якіх тут ніхто і не чуў нават. Так, там сапраўды прыгажосць. А вы бывалі ў цёплых краінах? Безумоўна, і не аднойчы. І вярнуліся назад. Навошта? Як вам сказаць, я тут нарадзіўся, тут мой дом і мае казкі. Тут так сумна, кожны год зіма, і холодна, а ў цёплых краінах чай і кава. Там жа навокал растуць духмяныя кветкі, і ў іх колькі хочаш кветкавага сіропу. Усюды іграе чароўная музыка, і ўсе танцуюць. Там на кожным кроку стаяць высакародныя прынцы і падаюць вам руку, запрашаючы на танец. Ой, я б там хадзіла ў самай моднай сукенцы, пашытай залатой парчы. А тут, вы паглядзіце, што на мне апранута. Ну, хіба гэта сукенка? Фу, брыдота. Але прабачце. Не перапыняйте. Я і так досыць маўчала і цярпела, а зараз хачу насіць брыльянтавыя завушніцы, раз'язджаць у карэце, есці сярэбранага посуду, спаць да абеду, а потым... Ой, маўчыце, не перапыняйце. Я і так маўчу. Вы маўчыце, замест таго, каб мне памагчы. Вы ж чараўнік. Не, што вы, безумоўна, я вам дапамагу. Сёння ж, як толькі вы засняце, я адпраўлюся ў цёплыя краі, знайду вам самага высакароднага, самага смелага, самага прыгожага прынца і перадам яму пісьмо, у якім вы апішаце усе свае нягоды. Як вы сказалі? Пісьмо? Так, пісьмо. Вы напишаце падрабязнае пісьмо, у якім пра ўсё раскажаце, пра сукенку, пра карету, пра сярэбраны посуд. Не, так не атрымаецца. Чаму? Я не умею пісаць. Ніколі не вучылася. Я не думала, што і лялькам таксама трэба быць пісьменнымі. Ой, бедная я. Не трэба. Я ніколі не пабачыць цёплых краін. І ніколі да мяне не прыедзе высакародны прынц. Супакойцеся, прыгажуні, супакойцеся. Я вам дапамагу. Вы прадыктуйце мне пісьмо, я напишу яго, пакладу ў канверт і адвязу высакароднаму прынцу. І ён прачытае пра вашу бяду, сядзе на варанога коня і прымчыць да вас, стане на адно калена. Ой, як гэта будзе цудоўна. Ён стане на адно калена і скажа: чароўная лялька. Ой, не трэба, я саромлюся. Правильно, саромцеся. Таму што прынц скажа: чароўная лялька, прабачце, я памыліўся. Я не магу ўзяць вас з сабой. І зноў сядзе на коня і памчыць у цёплыя краі. Чаму? Таму што госць зойдзе ў ваш дом і ўбачыць у кутках павуцінне,
не прибрана, брудна. Ой, да гэта агідны павук, гэта ён вінаваты. Колькі разоў я яму гаварыла. А на падлозе валяюцца абгорткі ад цукерак. Гэта мышы, яны расцягнулі. Магчыма, але ж вы гаспадыні, і вы павінны падтрымліваць у доме парадак і чысціню. І, дарэчы, чаму у вас у адной касе заплецены чырвоны банцік, а ў другой зялёны? Хопіць! Досыць! Не трэба мне вашага пісьма, не трэба мне вашага капрызнага прынца, не хачу ў цёплыя краіны і наогул нічога не хачу! Паважаная лялька, ну... Я прашу вас, супакойцеся. Гэта ж усё так лёгка выправіць. Не хачу! Я высокородная, знакомитая лялька. Я не жадаю быть служанкой. Мести подлогу, сыровать панчохи, мыть посуд. Это жахливо. У меня такие тонкие сграбные пальчики. Я не жадаю пэскати. Послухайте. Не молчите. И наогул вы мне обрыдли. Я не жадаю вас больше бачить. Идите, идите. Прочь отсюда, чуете? И больше ніколи не трапляйте мне домой. Прабачце, я зусім не хацеў сапсаваць вам настрой. Яшчэ раз прабачце. Яльмар, дай мне руку. Мы пойдем. Раніцай, калі Яльмар адправіўся ў школу, ён асцярожна абыходзіў усе лужыны, на уроках стараўся не пэцкаць пальцы чарніламі, а пасля вячэры дапамагаў маме мыць посуд. Мама вельмі здзівілася і спытала, што з ім такое здарылася. І Яльмар нічога на гэта не адказаў, а толькі заўважыў, што вельмі хоча спаць. І як толькі ён лёг у пасцель, пачуліся крокі і з'явіўся Оле Лукое. Яльмар, ты спишь? Так, ужо давно. Я чакаю цябе, Оля Лукое. А куды мы сёння пойдзем? Што ўбачым? Мы не пойдем, а полетим. Куды? Погляди в окно. Что ты там бачишь? Зоркі? А якія яны? Яны? Яркія? Але, ну, не такие яркие, як сонце. Я думаю, не такія. О, у тым уся і справа. І вось што я прыдумаў. Паляцім на неба і перачысцім усе зоркі, каб яны ззялі гэтак жа ярка, як і сонца. Правда, гэта вельмі цяжкая работа, Яльмар. Але я спадзяюся, што ты мне дапаможаш. Вядома. Я буду складваць зоркі вось у гэту скрыначку і чысціць іх вось гэтай шчотачкай. А табе трэба будзе нумараваць кожную зорку і кожную дзірачку, дзе яны сядзелі, каб потым усе зоркі паставіць на свае месцы. Інакш яны не будуць трымацца і пасыплюцца з неба адна за адной. Эй, ну хто гэта тут?
Яльмар, Яльмар, хто гэта смяецца з мяне? Дзядуля ў партрэт. Так, гэта я, вы не памыліліся. Шановны пан Оля Лукоя, я вельмі вам удзячны за тое, што вы расказваеце майму хлопчыку казкі. Аднак вы не павінны скажаць яго паняццяў аб сусвеце. Зоркі нельга здымаць з неба і чысціць. Што вы? Зоркі такія ж небесныя целы, як і наша зямля. Дакладней, як сонца, у тым іх і хараство. Ды што вы гаворыце? Не можа гэтага быць. Не, можа. Так гаворыць навука, астраномія. Які жах. Няўжо гэта праўда? Ты слухай яго, Оля Лукоя. Мой дзядуля вучоны, ён усё ведае і ніколі не памыляецца. А тут няма маёй заслугі, гэта астраномія. Яна пра ўсё гэта раскажа вам, і мне хацелася, каб вы абодва запомнілі. Ніякага неба няма. Нас акружае безмежная прастора, космас. Космас, у якім рассеяна вялікае мноства зорак. І Яльмару не трэба іх падпісваць. Для гэтага астраномамі складзены спецыяльныя зорныя атласы і карты, у якіх у кожнай зоркі ёсць сваё месца і назва. Так, напрыклад, 7 зорак сузор'я Вялікай Мядзведзіцы называюцца Духе, Мерак, Фегда, Мегрец, Аліёт, Міцар і Бетентаж. Вы прабачце, я гэтага не ведаў. І мала таго, зямля аддалена ад сонца амаль на 150 мільёнаў кіламетраў, а самая блізкая да нас зорка Толеман, або як яшчэ яе называюць Альфа Центаўра, знаходзіцца ад нас у 275 тысяч разоў далей, чым сонца. Вось чаму я думаю, што вам не хопіць ночы, каб даляцець хоць бы да яе. Дзядуля, калі ласка, не смейся. Мы просто гуляем, і нам хораша. І гэта ўжо нямала. А ў школе мне потым усё растлумачаць. І пра зоркі, пра планеты, пра галактыкі. Вось нельга ўжо нават выказаць свае думкі. Ну, добра. Лічыце, што я пажартаваў. І нават калі хочаце, я таксама засну і разам з вамі палечу на неба і дапамагу вам чысціць зоркі. Я ж таксама калісьці быў маленькі і любіў слухаць чароўныя казкі. Эй, пан Оля Лукоя! Пан Оля Лукоя! Няма, яго няма. Пэўна, ён пакрыўдзіўся. Бачыш, дзядуля, што ты нарабіў? А што, калі ён болей не прыйдзе? Мне не будуць сніцца сны. Не бойся, внучак. Ён вернецца. Мусіць, пакуль мы гаварылі, ён паляцеў. Можа, спазніўся. Ноч жа канчаецца, а ён павінен паспець абляцець усё неба і вычысціць кожную зорку. Я думаю, што заўтра, ў нядзелю, ты ўбачыш, што я не памыліўся. Ну, а пакуль што, спі, унучак, спі, паварочвайся на бачок і спі. І, мабыць, у сне ты яшчэ і сёння паспееш убачыць добрага Оля Лукоя.
Настала нядзеля. Увесь дзень Яльмар з нецярплівасцю чакаў ночы, а перад тым, як легчы спаць, ён, на ўсякі выпадак, перавярнуў дзядулю ў партрэт тварам да сцяны. Потым хуценька лёг у пасцель, накрыўся коўдрай і моцна заплюшчыў вочы. Я сплю. Сёння такія прыгожыя зоркі. Я ведаю, чаму яны так ярка свецяць. Оля, дзе ты? Тут, мой хлопчик, слухаю тебе. Оля, расскажи мне казку. Чароўную. І каб яна працягвалася доўга. Якую? Не. Давай лепш сёння расскажи мне про сябе. А что рассказывать? Я стары невук. Ведаю толькі казкі. Вось, напрыклад, про 5 зялёных гарошын, што нарадзіліся ў адным струку. Про царавальную іголку, што зафанабэрылася і ўявіла сябе швейнай іголкай. Пра што ты сёння хацеў бы пачуць? Сёння? Сёння про Оля Лукоя. Ты ж самый добрый на свете. Ну, ты усім рассказываешь казки. Ну что ты? Что ты, Яльмар? Ты помыляешься, я рассказываю казки только добрым, послухмяным, выхованным детям. А кепские спят усю ночь без сну. А дорослые? Ты до их приходишь? Як да каго? Просто не верится, колькі ёсць дарослых людзей, якім вельмі хочацца сустрэцца са мной. Так? Асабліва жадаюць гэтага тыя, хто зрабіў што-небудзь дрэннае. Такія кажуць мне: добренькі, миленькі Олли, мы просто не можем заплюшчыць вачэй, ляжым без сну всю ноч напролёт і перабіраем усе свае нядобрыя справы. Яны быццам брыдкія, злосныя тролі сядзяць вакол нашага ложку і пырскаюць на нас варам. Хоць бы ты прыйшоў і прагнаў іх, мы з задавальненнем заплацім табе. Бяры грошай, колькі хочаш. Але навошта мне іхнія грошы? Я ні да каго не прыходжу па грошы. Але зусім іншая справа, калі хто-небудзь з дарослых захварэў і не можа заснуць. Тады я прыходжу да хворага, раскрываю над ім вялікі рознакаляровы парасон і пачынаю расказваць дарослыя казкі. І яны цябе уважліва слухаюць. А як жа, але галоўнае, яны хутка засынаюць, а прачынаюцца ўжо здаровыя. І дзецям таксама трэба спаць. У сне яны растуць. Правда? Так, ты таксама павінен спаць. Спі, Яльмар, адпачывай. І я спадзяюся, што калі ты станеш дарослы, не забудзеш пра мяне. Ніколі ў жыцці. Вось і цудоўна, вось і здорава. А зараз спі, мой хлопчык, спі. І я, стары казачнік, таксама прылягу побач з табой, вось так.
Я так стаміўся. Толькі заплюшчу одно вока, а спаць не буду. Я наогул спаць не люблю. У мяне такая работа. Ось хіба што крыху поляжу, а потым... Вось пакуль што і ўся гісторыя пра Оля Лукоя і хлопчыка Яльмара. А калі вам захочацца паслухаць працяг, дык сёння ж вечарам, дзеткі, кладзіцеся спаць раней і чакайце. Чакайце, калі да вас прыйдзе Оля Лукоя. Толькі памятайце, ён ходзіць вельмі ціха, бо на нагах у яго тоўстыя і мяккія шкарпэткі, так што крокаў ягоных зусім не чуваць. І яшчэ памятайце абавязкова, што прыходзіць ён толькі да добрых, выхаваных, паслухмяных хлопчыкаў і дзяўчынак. Вось так.